Светлана Тихановская узначаліць дэлегацыю Беларусі на міжпарламенцкай асамблеі Еўранест. Іншыя навіны пятніцы ўжо цяпер у выданні аб'ектыву. З вами Юлія Лабанова, вітаю спадарства. Уніфікацыя падатковых у Беларусі да Расіі. Падатковая сістэма адаптаваная пад патрэбы эканомікі краіны, пад структуру эканомікі. І беларуская эканоміка вельмі моцна адрозніваецца ад структуры расійскай эканомікі. З чым яшчэ ў Менск прыехаў старшыня расійскага ўраду? Без крытыкі ўладаў і незалежнай абароны ў судах. Беларускія ўлады пад свае патрэбы, пад змяніўшуюся сітуацыю прымаюць новыя нарматыўныя акты. Палата прадстаўнікоў ухваліла антынародныя законапраекты. Журналістыка без магчымасцяў. Пра што сігналізуе рэзалюцыя незалежнага аб'яднання працаўнікоў медыяў? Гэта абмежаванні свабоды выказвання, якія, на мой погляд, не адпавядаюць ніякім крытэрам, ніякім нават мінімальным стандартам, якія, дарэчы, Беларусь падпісала. У Менск з афіцыйным візітам прыбыў Міхаіл Мішустін. Расійскі прэм'ер-міністр прывёз план аб'яднання расійскай і беларускай падатковых сістэмаў, ды паабяцаў, што ніякага паглыблення не будзе. Яго наш беларускі калега Роман Галоўчынка заявіў, што ўжо фармальна гатовы інтэграцыйны пакет прапановаў, толькі трэба дамовіцца аб пэўных эканамічных пытаннях. Ярослаў Сцешык працягне тэму. Здрасте. Михаил Мишустин на сустрэчы з Александром Лукашенком заявіў, што прыехаў інтэграваць сістэмы падатковай і мытнай службы на карысць саюзнай дзяржавы. Потихоньку восстанавливаем наш товарооборот. Лукашенко падкрэсліў, што расійскі прэм'ер сам выпакутаваў гэтую сістэму і прывёз яе беларусам бясплатна. Это одна из проблем, это ключевое слово. России и Беларуси всегда было нелегко, но тем не менее времена нас позволяют подталкивать к тому, чтобы решать те проблемы, которые у нас существуют. Гаворка ідзе хутчэй за ўсё пра аб'яднанне сістэму збору і адміністравання падаткаў, мяркуе Кацярына Барнукова. На перамовах у 19-м годзе ўрад Беларусі, які ўзначальваў Сергей Румас, быў супраць і не толькі з-за грашовых выдаткаў. Определенные угрозы с точки зрения информационной безопасности, то есть непонятно, какой доступ тогда будут иметь к белорусским данным российские власти, например. И в-третьих, было высказано такое опасение, что если Россия вдруг решит отключить Беларусь от этой системы, мы окажемся без системы администрирования. Калі казаць пра уніфікацыю прынцыпаў абкладання падаткамі, ёсць небяспека і для ільготнікаў, кшталту парку высокіх тэхналогіяў, і агулам для беларускіх прадпрыемстваў. Например, отличаются режимы упрощенного налогообложения, поэтому каким образом будут решаться здесь вопросы, насколько интересы Беларуси и белорусского частного сектора будут учтены, неясно. Пераход на адзіную сістэму падаткаў і збораў саступка ў незалежнасці і стрэл у нагу беларускай гаспадарцы, бо нашая падатковая сістэма не горшая за суседскую, перакананы Андрэй Ягораў. Падатковая сістэма адаптаваная пад патрэбы эканомікі краіны, пад структуру эканомікі. І беларуская эканоміка вельмі моцна адрозніваецца ад структуры расійскай эканомікі. Уніфікацыя падатковага заканадаўства гэта значна абмяжоўвае магчымасці эканамічнага рэгулявання для Беларусі і фактычна аднімае з рук беларускага ўраду такі моцны фінансавы рэгулятар, як падаткі. Іншымі словамі, калі падатковыя ільготы і абмежаванні будзе вызначаць Крэмль, то ў інтарэсах сваіх бізнесаў. А што думаюць грамадзяне пра інтэграцыйныя змены, инициированные Лукашенком и Путиным? Мы же основную продукцию поставляем России, 80%. Как же мы без них? Поэтому надо на началах паритетных, чтобы устраивали нас и их. Мне бы хотелось жить в более европейском государстве, а не в полуазиатском. Дружба – это хорошо, а с другой, вот прям вот слишком тесно такая дружба, я бы, конечно, то есть, чтобы мы все-таки две разные страны остались. Я не хочу, чтобы наша страна была зависима от России. Полностью зависима.
Тэма эканамічнай інтэграцыі цяпер у прыярытэце, заявіў на сустрэчы з Мішусціным Роман Галоўченко. Але беларускі прэм'ер-міністр мяркуе, што без адзіных умоваў гаспадарання для эканамічных аб'ектаў пакуль не абысціся. Расія ў гэтым сэнсе выкарыстоўвае такую паўзучую гібрыдную інтэграцыю, так бы мовіць, альбо анексію Беларусі, спрабуючы, калі не цалкам адняць беларускі суверэнітэт, то па кавалках. І падатковы суверэнітэт, эканамічны суверэнітэт – гэта тое, што можа зрабіць Расія зараз. Александру Лукашенку ўсё цяжэй утрымліваць рычагі ўлады ва ўмовах і палітычнага крызісу, і эканамічнага запавольвання, кажа эксперт. А каманда Пуціна прапаноўвае адзіныя умовы гаспадарання і расійскія кошты на газ і нафту у абмен на гэтыя самыя рычагі кіравання. Ярослаў Сцешык, Белсат. Ужо неўзабаве Украіна можа абмежаваць або цалкам спыніць імпорт электраэнергіі з Беларусі і Расіі. Вярхоўная Рада ухваліла ў другім чытанні законапраект, што, між іншага, дазваляе адмовіцца ад яе па заканчэнні ацяпляльнага сезону. Цяпер дакумент чакае подпісу прэзідэнта. Законам Укрэнерга сертыфікуюць як незалежнага аператара сістэмы перадачы электраэнергіі. Гэта неабходная умова для сінхранізацыі украінскай і еўрапейскай энергасістэмаў. Прадаваць або набываць электрычнасць, адпаведна, будуць праз канкурэнтныя аўкцыёны. Раней Украіна анансавала, што плануе адключыцца ад энергасістэмы з Беларусію і Расіяй да 2023 года на карысць паставак з еўрапейскага звязу. Рэпрэсію ў Беларусі набываюць законныя падставы. Сёння Палата прадстаўнікоў зацвердзіла законапраекты аб экстрэмізме, нацызме, акцыях пратэсту, сродках масавай інфармацыі ды скасавання адвакацкіх бюро. Да якіх наступстваў гэта можа прывесці, калі дакументы набудуць моц, высвятляла Надзея Бельская. Тэрмінова Палата прадстаўнікоў Беларусі прымае новыя законапраекты, сярод іх супрадзеянне экстрэмізму, рэабілітацыі нацызму ды іншыя. Беларускія ўлады пад свае патрэбы, пад змяніўшуюся сітуацыю прымаюць новыя нарматыўныя акты, якія будуць адпавядаць іх чаканням, неабходнасцям і дадуць магчымасць уладам казаць, што ўсё, што адбываецца ў краіне, яно адбываецца ў межах і ў рамках закону. У першым чытанні прынялі змены ў адвакацкай дзейнасці. Калі казаць прасцей, бюро ды індывідуальная практыка не будзе законнай. Замест гэтага адзіная арганізацыйная форма – юрыдычныя кансультацыі. У законе з'явіліся сур'ёзныя змены, лічыць юрыст Павел Сапелка. Они касаются усиления полномочий Министерства юстиции по контролю адвокатов и адвокатского сообщества. А вот это вот все в совокупности, конечно же, повлечет возможные изменения характера адвокатской деятельности. Як стала вядома сёння, Ілю Салея, які абараняў Марыю Калеснікаву, вызвалілі з-пад хатняга арышту. Іншыя яе абаронцы таксама трапілі пад рэпрэсіі. Максім Знак па-ранейшаму застаецца за кратамі. Александра Пыльчанку і Людмілу Казак пазбавілі ліцэнзіяў. Скаргу Казак на гэткае рашэнне Мін'юста не задаволілі. Адвакату Віктара Бабарыкі Дзмітрыю Лаеўскаму вынеслі вымовы. Агулам за час пасля выбараў ліцэнзій пазбавілі 17 адвакатаў. Такая ситуация выкликае занепокоенность міжнародных арганізацый. Нідерландскае аб'яднанне Lawyers for Lawyers патрабуе ад беларускіх уладаў спыніць рэпрэсіі. У Беларусі моцнае падтрыманне міжнароднай супольнасці, лічыць Михаил Кирилюк, якога таксама пазбавілі ліцэнзіі. Мнение вот этого международного сообщества юристов, оно, безусловно, будет влиять мнение на политиков в этих странах, которые принимают решения, опять же, как строить взаимоотношения с Беларусью. Соответственно, их мнение, их позиции, их письма и выступления будут влиять. Сярод іншых у другім чытанні парламентарыі прынялі законапраекты о супрадзеянні экстрэмізму, рэабілітацыі нацызму, аб масавых мерапрыемствах і сродках масавай інфармацыі. Сейчас это определение еще больше расширяется, и оно, опять же, захватывает в основном те действия, которые, свидетелями которых мы стали в прошлом году и в этом году. Протестная деятельность. Также это будет затрагивать разного рода попытки критиковать власти, критиковать органы власти и силовые органы. Усе законопроекты проходят 3 этапы. Першае і другое чытанне. Подпіс Лукашэнкі надасць ім законную моц. Надзея Бельская, Белсат.
Працягваюцца суды над удзельнікамі мірных дэманстрацыяў. Ніхто, ні самі абвінавачаныя, ні іхныя сябры, ні праваабаронцы не бачаць ніякага злачынства ў тым, што людзі выйшлі выказаць сваё меркаванне. Але сістэма не спыняе паказальных працэсаў над простымі беларусамі. Менск-Транс працягвае заяўляць новыя пазовы за перакрыццё руху грамадскага транспарту. Ірына Карніенка падрабязней. Задаваў тэмп на маршах. Так тлумачыў сутнасць абвінавачвання выстаўленага барабаншчыку Алексею Санчуку тэлеканал ОНТ. 30-гадовы Мянчук быў арыштаваны ў адміністрацыйнай справе 4 лістапада проста на рэпетыцыі. Але пасля судняў на волю не выйшаў. Цяпер Алексей стаў перад судом Маскоўскага раёну Менску ў якасці абвінавачанага паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Усе яны датычаць масавых беспарадкаў. Каких-то действий противоправных никто не предполагал, все были просто возмущены. То, что нас обманули в один день, всех сразу, что проголосовали все за Тихановскую, а по концовке получился Лукашенко. Алексея Санчука у тым ліку вінавацяць у блокаванні дарог, за што Менск-Транс выставіў яму пазоў на суму амаль 162 тысячы рублёў. Хаця мужчыну інкрымінуюць дзеянні ў групе асобаў, але ў судзе Алексей за ўсё адказвае адзін. Іншых асобаў не знайшлі. Хлопец прызнаў віну часткова. Свае паказанні ён будзе даваць пасля допыту сведак і вывучэння матэрыялаў справы. Задаются такие вопросы, почему он катался на велосипеде, почему он не мог покатиться один на велосипеде, почему он собирал деньги на шашлыки. Это все очень странно, и самые наши обыкновенные повседневные действия выставляются в каком-то таком страшном свете, что ты уже начинаешь понимать, что ты тоже преступник. Алексей Санчук – індывідуальны прадпрымальнік з Менску. У дома яго чакае жонка і 8-гадовая дачка. Человеку могут дать столько лет за то, что он отстаивает свою точку зрения. Ну, это просто не укладывается в голове. У нас за убийство меньше дают. Сур'ёзнае абвінавачванне паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу за ўдзел у масавых беспарадках пасля леташніх выбараў прэзідэнта Беларусі выставілі і айцішніку Алексею Караткову. Ягоную справу разглядае Першамайскі суд Менску. Я не считаю его виновным в уголовном деле. Он, думаю, так скорее выражал свою позицию гражданскую, которая, может быть, не всем нравится. У зняволенні Алексей застаецца з 27 жніўня, калі яго затрымалі паводле адміністратыўнай справы ля чырвонага касцёлу. Пакуль Алексей адбываў арышт, сілавікі атрымалі доступ да ягонага айфона і пачалі раскручваць крымінальную справу. Караткоў віны не прызнае. У судзе ён адмовіўся даваць тлумачэнні, маўляў, мой дзед пад страхам смерці не супрацоўнічаў з фашыстамі, і я не буду. Я молю Бога о том, чтобы это все быстрее разрешилось, и чтобы все дети и все невиновные, кто пострадал от своей позиции политической и своих взглядов, чтобы они были на свободе. І барабаншчыка Алексея Санчука, і праграміста Алексея Караткова праваабаронцы прызналі палітвязнямі. Ни в чем я его не считаю виноватым, нету потерпевших, нету никакой порчи имущества, и он бы этого никогда не сделал. Он всегда за людей. Леша ничего противозаконного не делал и, в принципе, находится здесь зря. То, что он должен быть с нами и в кругу родных. Суд Савецкага раёну Менску працягнуў разгляд крымінальнай справы Владимира Жыхара, якому інкрымінуецца захоп траўматычнага пісталета ў міліцыянта. І тут Менск-Транс заявіў свой грамадскі пазоў – 30 тысяч рублёў за перабой у працы грамадскага транспарту. Пазовы да Жыхара заявілі і 2 амапаўцы, якія праходзяць у справе пацярпелымі. У якасці кампенсацыі маральнай шкоды яны патрабуюць па 1000 рублёў кожны. Арыштаваны на 15 сотняў праваабаронца вясны Александр Вайцешык аб'явіў галадоўку. Гэтак ён выказаў свой пратэст супраць незаконнага затрымання і несправядлівага арышту. Вайцешыка затрымалі ў суде Баранавецкага раёну, нібыта за спробу зрабіць здымак і абвінавацілі ў непавазе да суда. Ірына Карніенка, Белсат. Вядомы спявак Ціма Беларускіх атрымаў 2 гады хатняй хіміі за незаконны абарот наркотыкаў. Музыку затрымалі ў студзені. Маладзён меў пры сабе ў кішэні гашыш з трубкаю для ўжывання і амфетамін. На паседжанні ён папрасіў прабачэння ў родных і сваіх прыхільнікаў.
вопросов. Вы довольны решением суда? Просто рад, что поддерживали ребята. Большое спасибо. И кто не поддерживал, тоже большое спасибо. Я стал сильнее и начинаю новую жизнь прекрасно. Что вы можете сказать своим фанатам вот сейчас? Спасибо большое. Я прочувствовал эту любовь в очередной раз. Обжаловать приговор будете? Не, все классно. Ціму 22 гады. У судзе спевак распавёў, што ўпершыню ўжыў наркотыкі ў 16. Разам з цімам беларускіх у камп'ютарным клубе затрымалі ягонага сябра Антона Крывецкага за захоўванне амаль 2 грамаў гашышу. Крывецкі атрымаў даўжэйшы тэрмін 2,5 гады без накіравання ў папраўчую установу. Антон да суда быў у ізалятары, ціму ж пад варту не ўзялі. Абодва хлопцы прызналі сваю віну. Нашу калегу Ірыну Слаўнікаву абралі адной з намесніц старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў. Гэтаксама на сённяшнім з'ездзе абмеркавалі сітуацыю, у якой цяпер працуе незалежная прэса, ды прынялі адмысловую заяву з нагоду пагаршэння свабоды слова ў Беларусі. Ірына Драфійчук працягне. Андрэя Бастунца адзінагалосна пераабралі старшынём Беларускай асацыяцыі журналістаў на 3-й тэрмін. А адной з ягоных намесніц стала прадстаўніца тэлеканалу «Белсат» у Беларусі Ірына Слаўнікава. Я ведаю, што жизнь ваша ніколі не была лёгкаю. Я супрацоўнікаў асабліва, я разумею, у гэты перыяд, што прадстаіць шмат працы. У чарговым 11-м з'ездзе грамадскай арганізацыі ўзялі ўдзел больш за 60 дэлегатаў, вылучаных рэгіянальнымі філіямі БАШ ды рэдакцыямі асобных выданняў. З'езд БАШ супаў з прыняццем у другім чытанні законапраекту аб сродках масавай інфармацыі, які значна ускладняе, а часам і робіць немагчымай працу незалежных журналістаў. Да прыкладу, для закрыцця медыяў дастаткова будзе 2 папярэджанняў Міністэрства інфармацыі, а не судовага рашэння, як раней. Тых жа, хто будзе асвятляць масавыя акцыі, плануюць прыраўняць да ўдзельнікаў гэтых акцыяў. Гэта памяншэнне той легальнай пляцоўкі, на якой могуць сёння працаваць журналісты. Гэта абмежаванні свабоды выказвання, якія, на мой погляд, не адпавядаюць ніякім крытэрыям, ніякім нават мінімальным стандартам, якія, дарэчы, Беларусь падпісала. Ад папярэдняга з'езду сітуацыя, у якой працуюць незалежныя медыі, моцна змянілася, адзначае намеснік старшыні БАШ Барыс Гарэцкі. І пачатак гэтым зменам паклала справа Белта з крымінальным прысудам галоўнай рэдактарцы парталу «Тутбай» Марыне Золатавай. Скончыліся это 3 гады ввогуле незвычайнай расправай над журналістыкай у Беларусі. Ніколі мы не сустракаліся з такімі рэпрэсіямі. У нас ніколі не было такой колькасці затрыманых, такой колькасці крымінальных справаў. У нас ніколі не было вагнестрэльных раненяў журналістаў. 12 журналістаў сёння застаюцца за кратамі. Нашыя каляжанкі Дар'я Чульцова і Кацярына Андрэева ў няволі ўжо 151 дзень. 23 красавіка ў Менскім гарадскім судзе будзе разглядацца скарга на вырак фрунзенскага суда, які пакараў журналістак 2 гадамі калоніі кожную за асвятленне акцыі памяці Рамана Бандарэнкі. Нельга сказаць, каб мы мелі нейкія вялікія ілюзіі, вялікія спадзевы на гэтае паседжанне Менгарсуду, але ў любым выпадку гэта важны этап, дзе мы зноў жа мусім паказаць, прадэманстраваць, што гэты вырак цалкам незаконны, беспадстаўны і абсурдны. Асабліва ўзмацніўся ціск на медыі пасля леташніх прэзідэнцкіх выбараў. За гэты час улады анулявалі акрэдытацыі ўсіх журналістаў замежных СМІ ў Беларусі. Закрылі папяровыя версіі шэрагу рэгіянальных медыяў. Адмовілі ў друку «Народнай волі» і «Камсамольскай праўдзе». Пазбавілі распаўсюду беларускамоўныя часопісы «Наша гісторыя», «Дуду» і «Асцярожна, дзеці». З панядзелка спынілі трансляцыю інфармацыйнага тэлеканалу «Еўраньюз». Але нягледзячы на ўсе спробы ўладаў заціснуць крыніцы інфармацыі, беларусы не адчуваюць яе нястачы. Государственные каналы я не смотрю, потому что там смотреть-то нечего особо. НН, Тутбай, Белсат, Зеркалом Белсат. Тутбай, Баста, чай с малиновым вареньем. Ну, остальные я уже не буду называть. Reform.by вроде, я знаю, есть такой ресурс. Белсат читаю, Тутбай читаю, Беларусь головного мозга. Яшчэ шмат якіх. Телеканалов тут практически нет уже, а нашу Ниву Тутбай. Белсат смотрю постоянно. Попыт на незалежную інфармацыю рэзка вырас пасля прэзідэнцкіх выбараў, адзначае кіраўніцтва БАШ, бо незалежныя медыі паказваюць праўду, а выжываюць яны ў многім дзякуючы сваёй аўдыторыі. Чытачы не толькі змяняюць свае аватаркі ў соцсетках на знак салідарнасці з журналістамі, не толькі перадаюць перадачы і сустракаюць пасля арыштаў, але і дапамагаюць збіраць і распаўсюджваць інфармацыю. Ірына Дарафейчук, Белсат.
У аб'ектыве гэта ўсе навіны, яшчэ больш актуальная інфармацыя вы знойдзеце ў нашым тэлеграм-канале Белсат. Эфір жа працягнуць праграма «Антыфейк», лукавыя навіны і без акрэдытацыі, дыскусіі выбітных рэдактараў, журналістаў і блогераў пра актуальныя падзеі. Сёння ў выданні пра тое, ці здольны рэжым Лукашэнкі цалкам кантраляваць інтэрнэт у Беларусі і зрабіць з нашай краіны Паўночную Карэю. Не прапусціце. Я ж з вамі развітваюся. Усяго добрага. Да сустрэчаў.